Владимир Дубоўка. Родная мова. Цудоўная мова. Родная мова, цудоўная мова, ты наших думок уток и основа, матчин дарунок от самой колыски. Ты самоцветов яскравая низка. Кожны з іх барвы дзівосныя мае, вечным огнем зіхаціць не згарае. Ты мне заўсёды была дапамогай, дзе і якой не хадзіў я дарогай. Чую ў табе перазвоны крыніцы, чую ў табе і раскат навальніцы, чую павевы зялёнага бору, водгулле працы у родным прасторы. Кожнай драбнічкай ты варта пашаны, кожнае слово вякамі стварана, і на вякі яно жыць застанецца, вечнае так, як народнае сэрца.